Добрый вечар, дарагія сябры. Вас вітае праграма «Мова нанова». Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі, некалі казаў Францішак Багушевіч. Як жа нам ратаваць нашу мову, ну і выходзіць саміх сябе? Пра гэта сёння мы паразмаўляем з палітолагам, заснавальнікам Цэнтра новых ідэй і прадстаўніком ініцыятывы Мальдзіс Рыгорам Астапенем. Прывітанне спадару Рыгору. Прывітанне, Віктор. Рыгору, я хацеў бы аднесціся да вашых апошніх, нядаўніх словаў пра тое, што беларусам не трэба уводзіць беларушчыну нейкім адмысловым чынам. Я думаю, што варта ўсё ж такі пачаць з таго тезіса, што трэба прызнаць той факт, што бліжэйшых гадоў 15-20, а можа быць і болей, у Беларусі не будзе кіраўніцтва, которое будзе праводзіць палітыку беларусізацыі. То бок не будзе ніякай такой палітыкі, накіраванай зверху ўніз, што вось дзяржава клапоціцца пра тое, каб руская мова вымяшчалася беларускай. І тады, адпаведна, задаецца вялікае пытанне да нас, людзей, которые клапоцяцца пра беларушчыну, дык што гэта азначае, што мы павінны рабіць? Гэта азначае, што мы павінны займацца беларушчынай знізу ўверх і думаць пра тое, якім чынам яе прадаваць беларускаму грамадству, каб яна была цікавай, каб яна была запатрабаванай. Тут узнікае такое пытанне, як у гэтай сітуацыі знайсціся расейскамоўным беларусам? Як жа ж нам вось скіраваць сваю энергію да расійскамоўных беларусаў і пераканаць іх, што трэба вось таксама заняцца, трэба нейкую выпрацаваць пазіцыю сваю адносна беларушчыны? Ці это мы не дапрацоўваем тут? Я думаю, што трэба правільна разумець матывацыю людзей. Усё ж такі да беларускай мовы пазітыўнае стаўленне ўнутры беларускага грамадства, але проста яно накіравана на тое, каб беларуская мова была просто фармальна тытульнай, да, каб яна прысутнічала ў грамадскім жыцці і так далей, але пры гэтым людзі не хочуць на ёй размаўляць, не хочуць там больш выкарыстоўвацца справаводстве і так далей. Не ўсе, конечно, але значная частка, ці нават большасць, можна так сказаць. І адпаведна трэба сыходзіць з таго, што трэба даць гэтым людзям большую магчымасць бачыць беларускую мову ва ўласнай прасторы, да, але пры гэтым каб яна не была для іх нейкім прымусам. Пытанне тут ведаеце ў чым, што ўсё ж такі беларусы ўжо не ведаюць беларускай мовы. Шмат у чым вось гэты наратыў адносна таго, што вось мы штосьці беларусізуем, ён упіраецца ў тое, што вы па сутнасці прапаноўваеце людзям вывучыць яшчэ адну мову, што для многіх людзей з'яўляецца досыць сур'ёзным выклікам. Гэта не значыць, што яны супраць гэтай мовы. Яны проста не хочуць леняцца, маюць іншыя жыццёвыя планы і так далей, каб яе ўчыць. Але пры гэтым яны могуць ставіцца абсалютна да яе пазітыўна, хочуць яе бачыць у грамадскай прасторы і так далей, хочуць, каб былі фільмы пра выкарыстанне беларускай мовы, але не хочуць быць актыўнымі носьбітамі яе. Прачытаў, дарэчы, на вашым сайце Цэнтра новых ідэй пра даследаванне беларускай ідэнтычнасці ў мінулым годзе, летась. І там большасць апытаных, больш за 70%, 72% выказаліся за адну дзяржаўную мову. Праўда, даследаваліся людзі пра дэмакратычных поглядаў. Так. То гэта сапраўды пацвярджае гатоўнасць нашага грамадства да таго, што мы можам вось у Беларусі увесці адзіную дзяржаўную. Я думаю, што гэта хутчэй адлюстроўвае тое, што прадэмакратычная частка беларускага грамадства істотна беларусізавалася за апошнія 3-4 гады. Это звязана не толькі з 20-м, это звязана з пачаткам поўнамаштабнай вайны, калі беларуская мова стала часткай пазіцыі. Напрыклад, калі ўзгадаць тыя ж самыя галасаванні на голасе, калі там 21 годзе ці калі, то там акурат большая частка прадэмакратычных беларусаў было за утрыманне дзвюх дзяржаўных моваў. Цяпер мы бачым тое, што ідзе вось гэты рух да усведамлення, што трэба адна дзяржаўная мова беларуская. Это паказвае, што беларусізуецца актыўная частка грамадства. Тут у эміграцыі мы здолеем захаваць беларускую мову. Якую мэту можна рэальна ставіць нам цяпер? Беларусам, каб захаваць сваю мову? Я думаю, рэалістычна трэба ставіць сабе за мэту тое, каб беларусы, ў прынцыпе, хоць некалі чулі беларускую мову. Это ўжо было бы выразнае дасягненне. Істотна займацца менавіта тым, каб проста гэта было недзе ў грамадскай прасторы, людзі ведалі пра існаванне, да? Не толькі пра існаванне, а нагул ведалі нейкія словы па-беларуску і так далей. Я думаю, што ёсць прыклады папулярных у Беларусі блогераў, якія ходзяць на вуліцах, пытаюцца ў людзей, што яны ведаюць па-беларуску. Это адзін з прыкладаў. Светлана Алексеевич недавно сказала, што трэба пытанне беларускай мовы пакінуць на пазней, на той час, калі мы пераможам і ўвядзем дэмакратыю ў Беларусі. Але той час можна было б
і неяк інакш гэта аформіць і падаць. Напрыклад, выбачайце, не маю часу вывучаць беларускую мову, занята іншым, але вельмі б хацела і пры першай нагодзе займуся. Але таксама не чуваць з боку нашых беларусаў актыўных вось такога нейкага памкнення. У той жа час расейцы, нават ліберальныя, увесь час падкрэсліваюць, якая іхная высокая культура, наколькі важна іхная мова і для іншых, і для суседскіх народаў. А вось у нас, я не ведаю, адкуль у нас гэта, вось чаму сядзіць гэта нейкая такая сціпласць, ці гэта што мы выбачаемся нават за сваё існаванне. Прабачце, што мы жывем. Ужо трэба нам быць больш настойлівымі, больш такімі валявымі, напорыстымі і ўсюды сваю рацыю, свае аргументы падкрэсліваць і уносіць. Не ведаю, у вас няма, Рыгор, такога уражання, якое ў мяне? Што мы крыху забітыя? Што мы крыху нейкія баімся выйсці на шырокі прастор і расправіць плечы і заявіць пра сябе. Мы, конечно, боимся, но это дзякуючы гэтаму мы выжылі. Таму мы і баімся. Асцерагаемся, это ёсць наша доўгая траўма жыццёвая, што людзі хаваюць там нейкія свае погляды, каштоўнасці і так далей, тому што яны нібыта не адпавядаюць палітычнаму клімату, які існуе ў Беларусі, ці існаваў у Беларусі цягам апошніх некалькіх дзесяцігоддзяў, стагоддзяў, прабачце. Таму гэта цалкам натуральна. Але я хаця бы вернуцца да Святланы Алексеевич, ці, да прыкладу, іншых людзей, бо ўсё ж такі трэба аддаць належнае, што шмат хто ў Беларусі, ці з беларускіх аўтараў, пісьменнікаў, яны імкнуцца выходзіць у тым ліку і па-беларуску. Напрыклад, я ведаю, што Саша Філіпенка сам знайшоў грошы на пераклады, сам перадаў правы на ўласныя кнігі бясплатна і так далей, для того, каб гэтыя кніжкі выйшлі па-беларуску. Тым больш зразумела, што я думаю, што ўсе ўсведамляюць, што гэты рынак, ён мізэрны. То бок грошы на ім не заробіш, але ўсё адно людзі імкнуцца падтрымліваць такім чынам. Тая ж самая Святлана Алексеевич, і ўсе кніжкі выйшлі па-беларуску падчас 18-19 годзе, дзякуючы кампаніі Віктара Бабарыкі ў тым ліку. Рыгору, можа, адыдзем ад агульнай палітычнай грамадскай сітуацыі і пяройдзем да такіх справаў выключна моўных. Якую форму вы больш паважаеце, часцей ўжываеце? Гэта форма звароту пан ці спадар? Спадар. Я пан ніколі не выкарыстоўваю. З якіх меркаванняў? Таму што гэта здаецца паланізмам вам ці як? Да, шчыра кажучы, я ніколі асабліва і не чуў, каб беларусы выкарыстоўвалі слова пан. Бо вы не былі на Ашмяншчыне? Можа у быць. Нашых мястэчках пад Ашмяною ўсе выкарыстоўваюць слова пан. І гэтае слово просто сялёдку ўсе выкарыстоўваюць пацан. Добра, што не таварыш, альбо проста юнаша или мужчына. Гэта такія формы, якія, напэўна, могуць ужывацца і пан, і спадар у сучаснай літаратурнай мове, і кожная з гэтых формаў мае свае аргументы. Пан — гэта традыцыя, спадар — гэта адметнасць, бо больш такой формы няма ні ў кога суседніх народаў у тым ліку. А цяпер можам паглядзець граматыку пра слова спадар. Тыя, хто заспеў Савецкі Саюз, памятаюць, што да людзей тады звярталіся словамі грамадзянін, таварыш, а то і зусім паводле палавой прыкметы мужчына, жанчына, дзевушка. Адкуль жа ў апошнія дзесяцігоддзі пашырыліся ў нашай мове звароты спадар, спадарыня, спадарства. Насамрэч, слова спадар было вядомае яшчэ ў старабеларускай мове, і ўзнікла яно ад слова гаспадар, якое страціла першы склад га. Дарэчы, паводле той самай мадэлі калісьці ўзнік расейскі зварот сударь ад слова гасударь. Але і тут важна таксама зазначыць, і расейскае слова гасударь мае таксама беларускі радавод, ды выводзіцца ад нашага гаспадара. Спачатку гаспадар ужываўся як адзін з тытулаў вялікага князя літоўскага. Пазней ад нас гэты тытул павандраваў на землі, з якімі ВКЛ мела дыпламатычныя ды гандлёвыя кантакты. Напрыклад, у Масковію. Тытул гаспадара ўсяе Русі насіла там даволі шмат валадароў, сярод іх Іван Грозны. Прыжылася, карацей, там гэткая заходняя мода.
і неяк не знайшлося аналагаў. Нашае слоўца «гаспадар» было таксама і сярод тытулаў польскіх каралёў. Да прыкладу, кароль Жагімонт III Ваза на старонках літоўскага статута названы нікім іншым, а гаспадаром. Вось якое важнае, аказваецца, слоўца. Кожнаму карцела быць гаспадаром. Я б таксама, напэўна, не адмовіўся. Праз шмат гадоў забыцця слова «спадар» вярнуў у сучасную беларускую мову у сярэдзіне мінулага стагоддзя мовазнаўца Ян Станкевіч. Аднак з палітычных прычынаў гэты зварот у савецкай краіне не прыжыўся, але быў прыняты прадстаўнікамі беларускай эміграцыі. Напрыканцы 20-го стагоддзя ўжо ў незалежнай Беларусі была зробленая яшчэ адна спроба увесці слова «спадар» у актыўны ўжытак. І на гэты раз усё атрымалася. Яно стала выкарыстоўвацца не толькі ў гутарковай, але і ў афіцыйнай мове, замяніўшы савецкае «таварыш» і афіцыйнае «грамадзянін». І нават патрапіла ў слоўнікі. Хачу нагадаць, што звычайна пры непасрэдным звароце да чалавека мы ставім словы «спадар», «спадарыня» перад імем. Спадар Глеб, спадарыня Святлана. Дарэчы, пры звароце да мужчыны слова «спадар» можа ўжывацца ў клічнай форме «спадару Андрэю». А вось у афіцыйнай карэспандэнцыі гэты зварот часцей за ўсё ставіцца перад прозвішчам «спадар Вячорка», «спадарыня Ціхановская». Паралельна працягваюць ужывацца і звароты «пан», «пані», «панства», а таксама «васпан» і «васпані». Але яны не набылі такой вялікай пашыранасці, як спадар, спадарыня, спадарства. І сёння фактычна ўжываюцца ў неафіцыйнай мове і ўспрымаюцца як досыць перыферыйныя і старамодныя формы. А якія звароты ўжываеце вы? Пішыце ў каментарах, але толькі тады, калі для вас гэта бяспечна. Рыгору, ну вось вы гаварылі пра нізавыя ініцыятывы знізу вверх, і вы з'яўляецеся прадстаўніком адной з такіх ініцыятыў. Гэта ініцыятыва «Мальдзіс». Чым вы займаецеся канкрэтна? Маглі б вы распавесці, што гэта за ініцыятыва? Ініцыятыва «Мальдзіс» — гэта праект, які мы запусцілі ў гэтым годзе. Перадусім Павел Мацкевіч і я. Павел Мацкевіч, калі быў калісьці беларускім дыпламатам да далёкага 20-го году, шмат каштоўнасці вяртаў Беларусь, карціны, ён займаўся перапахаваннем Марыі Магдаліны Радзівіл і іншымі праектамі, і па сутнасці мы хацелі пазаймацца чымсьці падобным цяпер у іншай форме. Мы займаемся медыйнымі прадуктамі. Гэта, напрыклад, той же самы праект «Гэта топ», які мы робім разам з Александром Івуліным. Олесь Івулін, Рыгор Остапеня, мы вас любим. Погнали, любимец! У нас ёсць праект па вяртанню нацыянальных каштоўнасцяў. Вось у нас акурат на стале статут ВКЛ. Гэта сапраўдны статут. Гэта сапраўдны статут. Вялікае княства літоўскага. А як вы яго здабылі? Гэты статут набыты літаральна ў краме. Ёсць, насамрэч, Як у краме? Просто ў краму заходзіш. Супермаркеце? Супермаркет Статутаў? заходзіш. Не, насамрэч, ёсць антыкварныя крамы, якія займаюцца тым, што шукаюць старыя кнігі і пасля іх прадаюць. Часта гэта выстаўляецца на аўкцыёнах, часам ёсць гэта ў крамах, часам трэба проста знаходзіць людзей, у которых ёсць статут, і угаворваць іх прадаць. Калі гаворым пра гэты асобнік, то ён з 1693 года, вось я тут чытаю, выдадзены ў Вільні на польскай мове. Так, гэта пераклад сапраўднага статуту. Гэта ўжо эпоха паланізацыі. У 17 стагоддзе статуты ВКЛ ўжо выходзілі па-польску. І гэта вось адно з гэтых выданняў. Але ім карысталіся на тэрыторыі Вялікае княства літоўскага. Ну, статутам ВКЛ шмат дзе карысталіся. Это ўсё ж такі адзін з найбольш дасканалых правовых дакументаў, які існаваў у той час. Нават я чуў, што і ў малдаўскіх землях, так? Шмат дзе. Рыгору, а цяпер невялічкі квіз-віктарына. У якім годзе быў прыняты першы статут Вялікага княства літоўскага? 29.
Правильно. Колькі рэдакцыяў статута ВКЛ было прынята ў агульнай колькасці? 3. Я не паспеў задаць 2 ці 3, ну 3 правільны адказ, так. Ну, вы такие пытания выбираете. Які са статутаў Вялікага княства Літоўскага лічыцца самым развітым і дэталізаваным? Той, который у вас перед вачыма. Так, гэта трэці статут Вялікага княства Літоўскага 1588 году. Хто быў ініцыятарам стварэння першага статута ВКЛ? О, у меня вылетело с головы, я теперь перехвалевался. Звычайно люди называют Льва Сапегу, но на самом деле это не Лев Сапега. Это не Лев Сапега, а хто? Вылетело мне с головы. Хоть нечто я бы бачите в вашей виктории не буду. Ну, выбирайте, Вітаўт ці Жагімонт першы стары? Жагімон. Правильны адказ. На якой мове першапачаткова быў напісаны першы статут ВКЛ? Лацінская ці старабеларуская? Ведаеце, сам выраз старабеларуская мова, я думаю, что шмат хто мог бы его аспрэчыць. Мы не будем, мы згаджаемся але мы не будем его аспрэчваць. Так. Мы будем казаць старабеларуская. У якім годзе быў прыняты трэці статут ВКЛ, які працягваў дзейнічаць нават пасля далучэння ВКЛ да Рэчы Паспалітай? У вас перед вачыма. Правильны адказ. Хто з вялікіх князёў зацвярджаў другі статут ВКЛ у 1566 годзе? Ух, нарэшце я штосьці не ведаю. Ян III Сабескі ці Жагімонт II Аўгуст? Ян Сабескі. Неправільна, Жагімонт II Аўгуст. Нарэшце. Асноўная мэта статутаў ВКЛ заключалася ў рэгуляванні гандлю або ўмацаванні мясцовага самакіравання і заканадаўства. Ну, конечно, яны займаліся тым, што хацелі падкрэсліць уласную незалежнасць. Так, правільна. Які статут ВКЛ утрымліваў нормы, якія дазвалялі шляхце абмяжоўваць уладу манарха? Гэта з 1529 года ці з 1588? 88. Правільна, гэта трэці статут з 1588 года. Дарэчы, націск у слове «статут» прыпадае на апошні склад. Статут, а не статут, як многія неправільна ўжываюць. А вы, Рыгору, праявілі сябе як выбітны знаўца тэматыкі статутаў. Гэта топ. Гэта топ. Якая ж гісторыя здабыцця яго? Цяжка было яго здабыць? На самом деле, пытанне тут хутчэй фінансавае і пытанне там даступнасці статутаў па сутнасці на рынку, бо іх не так шмат ёсць. Бок такія, напрыклад, выданні з'яўляюцца раз на 10-15 гадоў у продажы, таму іх, калі хтосьці купіў, там, то раз на 10 гадоў, то все, ўжо 10 гадоў бліжэйшых на рынку іх не будзе. Таму вось гэта найбольшая там цяжкасць адшукаць яго. Ну, у нашым выпадку это там мы знайшлі это нават у Польшчы акурат. Гэтае выданне, і гэта хутчэй фінансавае пытанне. То бок гэта ўсё ж такі ў любым разе старадрук, ён шмат каштуе. Як вы тады загітавалі людзей скласціся, як знайшлі фундатараў? Ну, все ж таки беларусы, аматары сваёй гісторыі ёсць такія, которые ахвотныя інвеставаць у тое, каб у нас было больш артефактаў унутры краіны, бо вельмі важна разумець пра нашу там спадчыну, да, што яна там у сваёй большасці была вывезеная, скрадзеная, прапітая, закінутая і гэтак далей, і таму вялікі выклік цяпер это вяртаць, і в прынцыпе людзі згодныя з тым, што неабходна вяртаць, што гэты працэс ён вельмі важны для нашай ідэнтычнасці. Чаму такая назва? Мальдзіс — гэта прозвішча вядомага даследчыка беларускага Адама Мальдзіса. Ну і майго земляка таксама. Чаму вось вы узялі яго прозвішча для назвы сваёй ініцыятывы? Ну, ён чалавек, который найбольш зрабіў для таго, каб у Беларусь вярталіся каштоўнасці. Ён шмат чаго зрабіў для таго, каб вывучаць шмат якія дакументы і іх вяртаць як бы грамадству. І мне падаецца, што не мае нікога больш важнага, больш вядомага і больш, я думаю, заслужанага чалавека для таго, каб у ягоны гонар назваць нашу ініцыятыву. Добра, ну то будзем чакаць тады больш дэталёвай інфармацыі пра вашы ініцыятывы. Пакуль што можна пачытаць статут, дакрануцца да яго, пасмакаваць. Ну, калі я ўжо вам даў, то ўжо можаце дакрануцца, але асцярожна, ведаеце, гэта ж такі каштоўнасць. Так, я вельмі, і я нават баюся дыхаць тут каля яго. Вам, Рыгору, дзякуй за размову сённяшнюю і шмат плёну у далейшых вашых справах. Дзякуй вам, таму не расслабляемся, працуем на ніве беларушчыне. Жыве Беларусь! Жыве вечна!